Чаму Мікалай Лукашенка маўчыць пра свайго бацьку? За што судзяць дваіх сілавікоў, а таксама дзе ўсплыў апальны прыхільнік Лукашэнкі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Мікалай Лукашенка нікому не прызнаецца, хто яго бацька. Пра гэта расказаў Хаапін, сакратар партыйнага камітэта Пекінскага універсітэта, дзе па сумеснай з БДУ праграме малодшы сын Лукашэнкі вывучае биотехнологии. Ну, сейчас скажут, что понятно, ведь сын президента там учится, поэтому вы настолько радушно, такие вот добрые слова у вас только звучат. А вот и нет. Он, во-первых, очень скромен. Он никому не говорит, что он сын президента. Если бы об этом узнали, возможно ли было вообще учиться? Я за ним наблюдал. Он действительно очень хорошо учится. Он лучший студент на курсе, очень вдумчивый парень и скромный. Правда, будем шчырымі, гэта хутчэй за ўсё какецтва ці то Мікалая, ці то кітайскага чыноўніка, бо каб раскрыць сакрэт Колі Лукашэнкі, яго аднагрупнікам з Кітая дастаткова банальна пашукаць у інтэрнэце. Паказалі ў сюжэце і самога Мікалая, прычым побач з тады яшчэ міністрам замежных спраў Беларусі Алейнікам і яго расійскім калегам Лаўровым. Яны цікавіліся ў Мікалая Лукашэнкі пра яго поспехі з вывучэннем кітайскай мовы. Працяг страшнай трагедыі. Пасля смерці маленькага хлопчыка судзяць дваіх сілавікоў. Летась усю Беларусь шакавала гісторыя са Слуцка, дзе муж і жонка таратуты выпівалі і бясконца катавалі свайго малога сына Сямёна. Яго пастаянна білі, не кармілі, прывязвалі да мэблі і здымалі гэта на відэа. У свае 3 гады хлопчык важыў усяго 9 кілаграмаў замест 15 і амаль не ўмеў размаўляць. Прычым пра праблемы ў сям'і ведалі, здаецца, усе. І суседзі, і медыкі, да якіх часам трапляў няшчасны малы, але ж рэакцыі чыноўнікаў ці міліцыі не было. І вось аднойчы муж разам з жонкай проста збілі 3гадовага хлопчыка да смерці. У выніку бацьку загінулага малога прысудзілі найвышэйшую меру, а маці атрымала максімальна магчымае для жанчыны пакаранне – 25 гадоў калоніі. Але на гэтым усё не скончылася. На службовых асоб, якія праміргалі бяду, завялі асобную справу, якой занялася Генпракуратура. Цяпер стала вядома, каго пракуроры палічылі крайнімі. Абвінавачанымі па справе праходзяць двое сілавікоў. Першы – гэта Александр Дзядок, начальнік інспекцыі па справах непаўналетніх слуцкай міліцыі, а другі фігурант Артём Галавінскі, супрацоўнік следчага камітэта. На думку пракурораў, іх бяздзейнасць паспрыяла магчымасці працяглага катавання малалетняга Сямёна таратуты. Цяпер дзядку ставяць у віну бяздзейнасць службовай асобы, а Галавінскаму службовую халатнасць. Адпаведна, міліцыянту пагражае да 7 гадоў калоніі, а следчаму да 6. Разгляд іх справы пачаўся сёння ў судзе Мінскага раёна. Памёр герой Беларусі, якога вы хутчэй за ўсё ніколі не ведалі. Гаворка пра Васіля Равяку, кіраўніка гродзенскага паспяховага сельгаспрадпрыемства «Прагрэс Вярцялішкі». Менавіта за гэтую сваю працу Равяка і атрымаў найвышэйшую ўзнагароду Беларусі ў 2006 годзе. Лукашенка уручыў яму зорку героя з фармулёўкай за выключныя заслугі ў сацыяльна-эканамічным развіцці Беларусі. Загадкавы указ Лукашэнкі. Яшчэ на пачатку года быў падпісаны важны дакумент. Па ім з 1 чэрвеня беларусаў чакалі новыя тарыфы на камуналку і некаторыя выплаты даражэлі аж на чвэрць. Але ж, здаецца, павышэнне так і не адбылося. Прычым незразумела чаму і незразумела, калі яно ўсё ж будзе і ці будзе ўвогуле. Журналісты «Зеркала» паспрабавалі высветліць пытанне ў чыноўнікаў, але адказ быў кароткі, цытата: «Нічога не павышалася, дзейнічаюць старыя тарыфы». Новы міністр замежных спраў Максім Рыжанкоў толькі заняў пасаду, а першыя гучныя заявы ўжо ёсць. Цяпер МЗС хваліцца, што Беларусь падрыхтавала асіметрычны адказ на еўрапейскія санкцыі. Калі коратка, то Лукашенка і яго паплечнікі збіраюцца зрабіць больш жорсткія ўмовы імпарту тавару з так званых недружалюбных краін, а гэта США, Канада і амаль уся Еўропа. Таксама новыя складанасці чакаюць і прадстаўнікоў гэтых краін, якія ўсё яшчэ вядуць бізнес у Беларусі. Нагадаем, што
нядаўна Лукашенко ўжо забараняў замежнікам з недружалюбных краін прадаваць свой беларускі бізнес і маёмасць без дазволу дзяржавы. Праўда, прывяло гэта да праблем у беларусаў, бо любімы лукашэнкаўскі забудоўшчык Дана Астра, як раптам высветлілася, належаў прадстаўнікам недружалюбнага для Беларусі Кіпра, і ў выніку беларусы не маглі аформіць на сябе даўно купленыя кватэры. Цяпер сітуацыю ўжо разрулілі, але як бы чарговыя жорсткія рашэнні лукашэнкаўцаў зноў не аказаліся стрэлам у нагу самім сабе, альбо, што больш верагодна, у кашалёк звычайным беларусам. Сумныя лічбы. Колькасць моладзі ў Беларусі паменшылася на 300 000 чалавек за апошнія 6 гадоў. Гаворка ідзе пра насельніцтва ва ўзросце 14-30 гадоў. У 2018 годзе чыноўнікі агучвалі лічбу 1 921 000 беларусаў ва ўзросце ад 14 до 30 гадоў. Сёлета ж грамадзян таго ж узросту ўсяго толькі 1 628 000. Розніца амаль у траціну, прычым праблему ведаюць і прызнаюць нават лукашэнкаўцы. Але што рабіць з ёй прыдумаць так і не могуць. Усё, што выкарыстоўваецца на дадзены момант, гэта застрашванне. Апошняе, што прапаноўвалі ўлады, гэта максімальна ускладніць маладым беларусам выезд за мяжу, павысіць тэрміны адпрацовак пасля універсітэта ці нават увесці іх для тых, хто вучыўся платна. Акрамя таго, вядома, што беларускіх педагогаў і дырэктараў школ караюць, калі шмат іх выпускнікоў з'язджае вучыцца за мяжу. На жаль, нейкага пазітыўнага рашэння, як утрымаць моладзь у Лукашэнкі, так і не з'явілася. Апальны лукашэнкаўскі функцыянер усплыў у нечаканым месцы. Дмітрый Варанюк стаў на чале БРСМ напрыканцы 18 года, і здавалася, што кар'ера амбіцыйнага 31гадовага хлопца з Узбекістана, а ён нарадзіўся ў Ташкенце, толькі-толькі ідзе ў гору. У 19 годзе яго прызначылі ў Савет Рэспублікі і нават называлі самым маладым сенатарам 7-га склікання. Але праца БРСМ у цэлым і Варанюка асабіста ў 20 годзе выклікала шмат крытыкі зверху. Лукашэнкаўцы непублічна выгаворвалі функцыянеру за тое, што БРСМ не змог накіраваць моладзь у патрэбнае ідэалагічнае рэчышча, бо высветлілася, што самая масавая на паперы моладзевая арганізацыя нічога не можа зрабіць са студэнцкімі пратэстамі. Дэманстратыўна і са скандалам звальняць Варанюка не сталі, але на бліжэйшым з'ездзе БРСМ у жніўні 21 года абралі новага першага сакратара Александра Лук'янова, таго самага, які цяпер трапіў пад санкцыі Еўрасаюза за садзейнічанне ў вывазе украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый. Для Варанюка жа новая эпоха складвалася не вельмі паспяхова. Ён відавочна пайшоў на паніжэнне і стаў кіраўніком прэс-цэнтра ў доме прэсы. Пасада гучала больш-менш прыгожа, намеснік дырэктара, але ж значную частку яго працоўнага часу займала арганізацыя нікому не цікавых прэс-канферэнцый, на якія трэба было яшчэ неяк сагнаць дзяржаўных журналістаў. Але ж цяпер, падобна, апала скончылася, бо Варанюк радасна паведаміў у інстаграме, што гэта быў яго апошні працоўны дзень у доме прэсы. Па нашай інфармацыі, цяпер Дмітрый Варанюк будзе працаваць намеснікам дырэктара на тэлеканале «Беларусь-24» у структуры белтэлерадыёкампаніі. Пачалася летняя спёка, а значыць, вада забірае ўсё новыя жыцці. У Ельску проста дома патануў гадавалы хлопчык. Ён спрабаваў дастаць мячык з надзіманага басейна і зваліўся ў ваду. Са слоў маці, яна знаходзілася побач і кінулася яму на дапамогу, а бацька хлопчыка спрабаваў яго рэанімаваць і адначасова тэлефанаваў у хуткую. Медыкі забралі дзіця ў бальніцу, але было ўжо позна. Выратаваць малога не атрымалася. Пад Слуцкам два браты-пенсіянеры патанулі ў адной сажалцы ў адзін дзень. Трагедыя адбылася каля вёскі Мялешкі. 71гадовы і 63гадовы мужчыны выпілі і пайшлі купацца. Праз нейкі час іх рэчы знайшлі на беразе, а ў вадзе труп аднаго з братоў. Відавочцы выклікалі ратавальнікаў, якія дасталі з вады ўжо два целы. А ў Мазары 14гадовага падлетка шукалі і ратавальнікі, і валанцёры. Вядома, што падлетак гасцяваў у блізкіх сям'і і ў суботу разам з сябрамі адправіўся на шпацыр. Па дарозе ён вырашыў выкупацца, зайшоў у Прыпяць, але не разлічыў сілы і патануў. Цела юнака на наступны дзень вылавілі вадалазы ратавальнай службы. У Кобрынскім раёне 25гадовы хлопец скокнуў з тарзанкі ў раку і не вынырнуў. Сябры знайшлі яго на глыбіні на адлегласці каля 2 метраў ад берага. Да прыбыцця хуткай яму аказвалі першую дапамогу, але безвынікова. Медыкі, што прыехалі, канстатавалі смерць хлопца. Агулам жа за гэтыя выхадныя патанулі 6 чалавек.
Старыкі-разбойнікі ў беларускіх рэаліях. У Віцебску АМАП затрымаў пенсіянера з Расіі, які збіраўся рабіць закладкі з псіхатропамі. Мужчына зняў кватэру ў беларускім абласным цэнтры і захоўваў там аж 3 кілаграмы забароненых рэчываў, якія прывёз з Расіі. Прадаваць іх гэты турыст збіраўся як на Віцебшчыне, так і ў Мінскай вобласці, але ж не выйшла, і дадому ў Расію мужчына вернецца не хутка, бо цяпер пенсіянер знаходзіцца ў СІЗА. Яго чакае суд і да 15 гадоў калоніі. Спачатку ў яго стралялі, пасля судзілі, а цяпер працягваюць мучыць. Гаворка ідзе пра Цімура Рызапура, жыхара Брэста, якога ў жніўні 2020 года сілавікі абстралялі гумовымі кулямі. Мужчына атрымаў 5 раненняў, адно ў жывот і 4 ў ягадзіцу, але гэта быў толькі пачатак праблем. Пасля Цімура затрымалі і прысудзілі яму 4,5 гады за ўдзел у масавых беспарадках. Пакаранне мужчына адбываў у Наваполацкай калоніі, дзе адміністрацыя рэгулярна змяшчала яго ў штрафны изолятор. Пасля вязня перавялі ў памяшканне камернага тыпу, а затым цалкам перавялі на турэмны рэжым. Цяпер жа новы этап здзекаў. Цімура будуць судзіць за злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі і яму пагражае яшчэ 2 гады за кратамі. Гэта стандартны для палітычных вязняў артыкул, які апошнім часам лукашэнкаўцы выкарыстоўваюць усё часцей. Напрыклад, днямі па тым жа артыкуле будуць судзіць сына Віктара Бабарыкі Эдуарда, і нічым добрым гэтыя суды не скончваюцца, бо суддзі паслухмяна прызнаюць палітвязню вінаватымі і дадаюць людзям лішнія гады за кратамі. Увогуле падобна, што такім чынам Лукашенка страхуецца перад выбарамі 25 года і хоча, каб усе беларусы, якія здольныя на хоць якую актыўнасць, альбо заставаліся ў турмах, альбо былі выціснутыя за мяжу. Лукашэнкаўцы вяртаюць прыгоннае права. Пад лідай асуджаных на суткі за палітыку прымушаюць працаваць на палях. Людзей вывозяць прыбіраць смецце, збіраць на калгасных палях камяні і нават дапамагаць фермерам прыбіраць цыбулю. Прычым робіцца гэта па схеме праца 6 дзён на тыдзень, а выхадны дзень толькі ў нядзелю. Маладая дзяўчына не вытрымала працы настаўніцай і расказала чаму. Мінчанка Александра Аўтух у сваіх соцсетках шчыра распавяла пра сумныя падрабязнасці працы ў беларускай школе. Дзяўчына скардзіцца на паводзіны дзяцей, ненармаваны працоўны дзень і неверагодную колькасць работы з паперамі. Кажа, што на гэта патрабуецца больш часу, чым на працу з дзецьмі. Акрамя таго, Александру абурыла неабходнасць хадзіць па дамах і высвятляць, колькі дзяцей жыве на замацаванай за школай тэрыторыі. Сярод педагагічных работнікаў гэты працэс называецца усеабуч. Адмовіцца ад такога нельга, прычым абыходзіць кватэры трэба ў непрацоўны час, а дадатковай аплаты за гэта ніякай няма. Апошняй кропляй для дзяўчыны стала тое, што завуч і дырэктарка школы прыйшлі ў яе клас на бацькоўскі сход і пачалі крытыкаваць настаўніцу перад бацькамі. У выніку Александра вырашыла звальняцца, але ж адміністрацыя школы адмовілася яе адпускаць. Тады дзяўчына проста не выйшла на працу і яе звольнілі за прагулы. Прычым пасля такога звальнення Александра атрымала і праблемы. Яна працавала ў школе па размеркаванні і цяпер мусіць плаціць за тое, што не ўтрымалася 3 месяцы да канца адпрацоўкі. За гэта дзяўчыне выставілі рахунак у 3100 рублёў. Лёд каштуе як шашлык. Мінчанка зняла відэа ў краме «Прастор». На ім бачная вялікая упакоўка лёду, у якой 9 кавалачкаў замарожанай вады. Такі тавар вагой амаль 1,5 кілаграмы прадаюць за 13 рублёў 89 копеек. Гэта прыкладна 9,5 рублёў за кіло. Жанчына здзівілася і параўнала цану на лёд з коштам на шашлык для пікніка, які прадаюць за 11 рублёў за кілаграм. У Беларусі праходзяць незвычайныя турніры. Балотны футбол ці тарфяны футбол сабраў прыхільнікаў і на Гродзеншчыне, і пад Пухавічамі. Сутнасць такога спорту простая. Замест газону на полі сапраўднае балота з торфу. Адпаведна, гуляюць басанож. У выніку ў Гродзенскай вобласці сярод мужчын перамагла каманда Гродна-Жылбуда. Сярод жанчын золата ўзяла зборная Лідскага раёна. У пухавіцкім турніры беларусаў перамаглі госці Санкт-Петербургу. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.